Гожі я дяньки стоять, шукать пригоди спешайся. Машини усюди летять, хоче ходім гулять. Куди біжим тепер, не ведаю я ще. Коли ти побач мене, я у безпеці з тобой. Будем бігать, будем їхать, ах, як захопляльно. Рабакар Полі. Дорожная безпека. Ремень безпеки. Готова, Скулбі. Новые ремені зробять поездку еще безпечнейшей. Дуже тебе дякую. Гэта ўстешыць і дзяцей, і іхніх бацькоў. Правильно. Спадзяюся, дождь скончыцца, і ты зможаш павесці дзетак на экскурсію заўтра. І я спадзяюся. Як прыемна, што сёння такі прыгожы дзень. Дзеці, вы гатовыя? Пакуль не. Так. Яшчэ чакаем Кевіна з Дагам. А дзе яны? Ура! Каля вакна буду я! А вось і не! Стой! Так, перамога моя! Гэта несправядліва, Дах! А ну, спыніся! Не буду! Вох, перастаньте, дзеці, калі ласка! Нам пара ехаць, мне трэба, каб вы прышпіліліся! Што? У Скулбі новыя рамяні! І праўда? Гэта трохпунктавыя рамяні. Яны больш надзейныя ды бяспечныя за старыя. Трэба выкарыстоўваць іх, як належыць, каб яны гарантавалі бяспеку падчас язды. А калі будзеце так дурэць, можна і пацярпець. Ведаем, Скулбі! У такім разе у дарогу. Добра, сябры, калі пастараемся, зможам перакусіць раней. Прывітанне, Макс. Здароў, Полі. Здаецца, у вас шмат працы. Так, праз гэты дождж на пагорыстых мясцінах хаос. А што ў цябе? У мяне ўсё супер. Правяраю, ці больш нічога не пашкоджана. Добра вам папрацаваць. Бывай, Полі. Гожы я дзянькі стаяць, шукаць прыгоды спяшайся. Ого! Гэй, моя чарга сядзець ля вакна! О, там трусік! Што? Дай паглядзець! Ён уцёк! Што? Я таксама хацеў паглядзець! Ого! Вавёрачка! Дзе? Адсунься, дай паглядзець! Спазніўся! Праз гэты рэмені я не бачу, што ў вакне! О, белы мядзведь! Цяпер леў! Газель Томсона! Ого, тыранозаур! Усё, не відаць. З мяне досыць! А гэта што значыць? Што б там ні было, я гэта не прапушчу! Уху! Не, Кевін! Зараз жа вяртайся і прышпіліся! Каменяпад! З вами ўсё там добра? Так, мы ў парадку. Твае новыя трохпунктавыя рамяні выратавалі нас. Ратуйце мяне! Га, дзе Кевін? Я звонку, Дах! А, Кевін, што ты там робіш? Я проста хацеў паглядзець у вакно. Трымайся, ладна, я ўцягну цябе. О, не, дапамажыце нам, дзіця ў небяспецы. Што? Подобно у Скулбі проблемы. Я трымаю! Не отпускай! Не отпускай моей руки! Не пушу!
Не дай мне упасть, прошу! Ты выслизгваешь! Трымайся! Кевин! Кевин, я тут! Схопил! Скажите, что уже все добро! Полі? Парадок? Дякуючи тобі! Ура, Полі! Кевін, тепер ти розумієш, чому так важливо завжди пришпилюватися? Я пришпилився, коли ми від'їхали, а потім... Аварія може здаритися у імгненні вока, тому так важливо пришпилюватися навіть у коротких поїздках. Слухайте, діти, гэта важна. Ремень може вырятаваць вам життё. У выпадку аварыі ён дапаможа ўнікнуць сур'ёзнай траўмы. Калі машына перакуліцца, нашмат бяспечней быць прышпіленымі. Прышпільваючыся, пераканайцеся, што рэмень тухі і не перакручаны на грудзях. А таксама, што чулі б стрычку, калі прышпільваліся. Прышпільвайцеся адразу, як селі ў машыну, каб потым не забыць і не пацярпець. І ніколі не высовайце галовы або рукі з машыны. Добра, Полі! Куды бяжым цяпер? Не ведаю яшчэ. Калі ты побач мяне, я ў бяспецы з табой. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Валерыю Мяцельскаму, Мікалаю Мяцельскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.